Я благая кампанія для маёй памяці. Хоча, каб я няспынна слухала яе голас. Я ж ёрзаю, пакашліваю, слухаю, не слухаю. Выходжу, вяртаюся і зноў выходжу. Хоча дарэшты заняць маю увагу і час. Калі сплю, і гэта лёгка ўдаецца, удзень бывае іначай. Яна пра гэта шкадуе. Падсоўвае мне акуратныя старыя лісты, фотаздымкі, вярэдзіць падзеі, істотныя не надта, скіроўвае погляд на незаўважаныя карціны, іх засяляе маімі памерлымі. У яе аповедах я заўжды маладзею, што ж міла, але на што, безупынна адзін і той жа матыў. У кожнага люстэрка іншыя навіны. Яна злуецца, калі я паціскаю плячыма і помсліва пералічае мне ўсе мае памылкі, недаравальныя, потым лёгка забытыя, углядаецца мне ў вочы, чакаючы мае рэакцыі, урэшце суцяшае, магло быць і горш. Хоча, каб я жыла ўжо толькі з ёй, для яе найлепш у цёмным зачыненым пакоі. А ў маіх планах усё яшчэ цяперашняе сонца, сённяшняе неба і неадкладныя дарогі. Часам яе кампаніі з мяне даволі, я прапаную развітацца цяпер і назаўсёды. Тады яна усміхаецца мне з жалем, бо ведае, што гэта прысуд і для мяне.